Давні-давні часи на березі синього моря стояв блакитний казочний город. Жили ў ім шчаслівыя людзі. Удзень яны працавалі і спявалі песні, бо праца прыносіла ім радасць. А ўвечары з іхніх дамоў лілася музыка. Сустракаючыся, людзі усміхаліся адзін аднаму. Такое было ў іх прывітанне. Пра тое, што на свеце ёсць горад, якім усе людзі шчаслівыя, даведаўся злы чараўнік. Той самы, які ніколі не спяваў, не любіў музыкі і не усміхаўся. Ён рабіў толькі чорныя справы, хлусіў, прыдумваў плёткі, лаяўся. «Я ведаю, чаму тыя людзі шчаслівыя», — сказаў сам сабе чараўнік. «Яны шчаслівыя, таму што ўмеюць усміхацца. Вось палячу я ў той горад, адбяру іхнія усмешкі і стану адзін шчаслівы». Сеў ён на свой дыван-самалёт і паляцеў. Ляцеў ноччу, бо ўсе злыя чараўнікі лётаюць толькі ноччу, калі добрыя людзі спяць і бачаць харошыя сны. Унізе паказаліся блакітныя дахі дамоў, і злы чараўнік здагадаўся, што гэта і ёсць той самы казачны горад. Пачало світаць. За мора выкаціўся залаты шар сонца. Лёгкія хвалі лашчылі бераг, усыпаны гладкімі каменьчыкамі. З комінаў пацягнуўся лёгкі дымок. Седзячы за комінам, злы чараўнік чакаў, пакуль хто-небудзь з'явіцца на вуліцы. Нарэшце ён убачыў першага жыхара казачнага горада. Той ішоў і усміхаўся птушкам, якія весела спявалі на дрэвах, сонцу, якое шчодра грэла зямлю, і зялёным лісточкам, што трымцелі ад лёгкага ветрыка. Злы чараўнік вылецеў за комінаў і апынуўся перад чалавекам. «Аддай усмешку!» — крыкнуў ён страшным голасам, ад якога пасыпалася лісце з дрэў, перасталі спяваць птушкі. Усмешка адразу знікла з твару чалавека. Як яе возьмеш? Тады злы чараўнік падбег да другога чалавека і гукнуў: «Аддай усмешку!» Але зноў адабраць не змог. Яна таксама знікла. Ён паспрабаваў украсці усмешку дабрадзея непрыкметна, каб ніхто не бачыў. Але з гэтага нічога не выйшла. «Куплю усмешку», — вырашыў чараўнік, але ўсім, каму ён пра гэта не гаварыў, толькі паціскалі плячамі. Чараўнік заплакаў ад крыўды. Злыя слёзы градам пакаціліся па яго зморшчаных шчоках. Адзін добры чалавек пашкадаваў чараўніка, пасадзіў яго на лаўку ля блакітнага фантана, выцер ягоны твар ад слёз і спытаў: «Чаго ты плачаш, добры чалавек?» Ніхто ніколі не звяртаўся да чараўніка з такімі словамі, і ён заплакаў яшчэ мацней. «Не магу больш так жыць», — усхліпваючы прагаварыў ён. «Ніхто мяне не любіць, няма ў мяне сяброў. Я хачу усміхацца, як усе, але не магу здабыць сабе усмешку». «Усмешку не купіш і не ўкрадзеш», — сказаў жыхар казачнага горада. «Яе дораць за добрыя справы. Успомні, ці зрабіў сёння што добрае? У полі працаваў?» «Не», — адказаў чараўнік. «Дом будаваў?» «Не». «Хлеб пёк, адзежу шыў, а можа, дзяцей добраму вучыў?» «Не, не, не». І чараўнік нізка апусціў галаву. Чалавек уздыхнуў. «Дрэнныя твае справы, але ты можаш памагчы сабе сам. Рабі дабро». І жыхар казачнага горада пайшоў на працу. А злы чараўнік сядзеў і схліпваў, бо не ведаў, як яно робіцца, тое дабро. Маленькая дзяўчынка бегла ў садзік, спатыкнулася аб каменьчык і упала. Злы чараўнік падхапіўся, падняў дзяўчынку і пачаў дзьмуць на яе пабітае каленца, каб не балела. Дзяўчынка, якая толькі што хацела заплакаць, раптам усміхнулася чараўніку так прыветна, што яго губы расцягнуліся ва ўсмешку. Першы раз в жыцці. Яму стала так лёгка, так весела, што ён пацалаваў дзяўчынку ў абедзве шчакі, сеў на свой дыван-самалёт і паляцеў зрабіць добрую справу. Цяпер ён напэўна стаў шчаслівым, добрым чараўніком і сам дорыць людзям усмешкі.